Як справы, народзе? Я пакажу вам, як трапіць у суперсакрэтны пакой на ўзроўні 1.1. Ён быў схаваны гадамі, і яго толькі нядаўна знайшлі. Даволі крута, пагналі. Добра, пачынаем узровень як звычайна, нічога такога. Цяпер, калі дабраліся да першай ямы, трэба вярнуцца налева, забрацца на гэту трубу і стаць так, каб яму было крыху бачна справа на экране. Ідэальна. Добра, цяпер калі зрабілі гэта, спускаемся ў трубу. Супер важна, не збірайце ніводную манету. Проста ідзіце ў левую сцяну, скокніце і націсніце ў левую. Вы прызямліцеся і зможаце пачаць ісці ўлева. Падыдзіце да гэтага купы. Зараз ён прапануе вам праехаць у бусе. Не сядайце ў бус. Калі сядзеце, то ён адвязе вас прама ў пачатак, зноў станеце малым, вельмі злыя. Замест гэтага падыдзіце блізка да яго. Упэўніцеся, што не кранаеце яго. Дайце яму 2 манеты, а потым прашапчыце да ўстрашкі жудасны сакрэт яму ў вуха. Стрэлка ўніз А і Б. Цяпер, вы не ведаеце, што вы сказалі гэтаму купу, але гэта настолькі мерзотна, што ён сядзе ў бус і проста з'едзе. Трэба пасля хутка адтуль зваліць. Мы амаль там, чэсна. Гэта лёгкая частка, проста падыдзіце да гумбаў, якія пярдоляцца. Трэба падысці да іх супер блізка і чакаць там. Чакайце, пакуль яны зразумеюць, што вы ззаду. Яны спыняцца і паглядзяць на вас. Вось, выдатна. Пакажыце ім натхняльны палец уверх. Б, А, Б і ўверх. І скокніце прама ўверх. Вы трапіце па схаваны блоку. Скокніце на яго, а пасля ў трубу. Вельмі блізка. Яны сапраўды хацелі, каб пакой было цяжка знайсці. Вось, цяпер мой асабісты бібліятэцы Боўзер. Ён патраціў гады на гэту калекцыю. То шмат першых выданняў. Ідзіце і скокніце на гэту секеру. Добра, выдатна, тут не было ніякай мэты, проста мудацкі ўчынак. Скокаем у трубу, ужо амаль. Добра, тут мама Марыё. Марыя. У яе шмат пошты, якую даставілі вам. Гэта ўсё смецце, але трэба ўзяць. Добра, скажыце, што знайдзеце час, каб прыйсці на вячэру, але ваша складкапцы, які загружаны, павярніцеся ўніз АБ, выкіньце лісты ў сметніцу. Добра, вось-вось. Добра, прайдзіце ў дзверы ў сакрэтны пакой. Ашмурэць, ашмурэць. Гатовыя? Уся праца зараз апраўдае сябе. Ідзіце і вазьміце гэтыя 2 манеты. Разлік за тое, што далі раней тыя 2 таму купе. І ўсё. Дарогі спакою не ватаму патрэбны перазапуск. Цудоўна, пакуль не забудзьцеся націснуць падабайку.